Беларусаў заманивают на войну России супраць Украины, обещающий 63 тысячи долларов за подписание контракту с российским войском. Сегодня у Вильни прошла имша по Святлане Курс. Белорусы в социальных сетках развітваюцца з пісьменніцай, згадваюць яе творы і жыццё. Лукашенко параіў узбекам шукаць вялікія грошы ў Расіі, а не ў Беларусі. Сілавікі завялі першыя крымінальныя справы за допісы беларусаў у Трэц і Тік-Ток. Небяспечны азіяцкі жук-забойца дабраўся да Беларусі. Каму трэба асцерагацца? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соус. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 21 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Сёння ў Вільні ў царкве беларускага праваслаўнага прыходу Канстанцінопольскага патрыархата адслужылі імшу за спачын душы Святланы Курс. Многія свае творы яна публікавала пад псеўданімам Ева Вежнавец. Беларуская пісьменніца памерла праз анкалагічную хваробу. Ёй было 54 гады. Грамадства зараз у накаўце, але накаут праходзіць 5 гадоў, ён ужо праходзіць, не гледзячы на штодзённыя рэпрэсіі. Яны забіраюць штодня новых і новых і новых людзей. А вось гэтая беларушчына, альбо я хутчэй скажу беларускасць, ці ўвогуле нешта нават што не назавеш, это любоў да роднага, так? Яна ўсё роўна прыме любую форму, як вада. Яна будзе пад ільдом цячы, яна стане ільдом, але лёд можа і растаць у любую хвіліну і стаць ракой ізноў. Я в гэтым перакананая глыбока. Мне толькі шкада, што моя гістарычная перспектыва, она не такая доўгая, як гістарычная перспектыва народу. І што для народу 30 гадоў это пстрычка, для мяне гэта траціна жыцця ў лепшым выпадку. Шкада. Другі дзень у Беларусі за мяжой людзі смуткуюць па Святлане Курс, публікуюць успаміны пра яе ў сацыяльных сетках, ацэньваюць яе месца ў беларускай літаратуры і беларускай супольнасці. Калі зараз сышла света, это тая дзіра у сэрцы, якую няма чым прыкрыць. Мне падаецца, яна ўжо у нашай гісторыі літаратуры. Па што ідзеш воўча, гэта ўжо класіка беларускай літаратуры. Я бачу, як яна жыла апошнія гады, і ёй так спадабалася, дзе яна жыве, чым яна займаецца. І нават у тым музеі пагіблых афіцэраў польскіх называла «Мае хлопчыкі». Яна шла на працу з задавальненнем, і яна успрымала іх як сваіх. Яна успрымала іх як тых, кім можна было ганарыцца, каго можна было б любіць. На сайце Свабоды можна прачытаць успаміны Алены Казловай, галоўнай рэдактаркі выдавецтва «Пляўбаум», пра тое, як яна дамаўлялася са Святланай Курс выдаць яе кнігу «Па што ідзеш воўча». Разумеецца, кніга Евы Вежнавец выйшла ў той час, калі Беларусі пільна трэба было рэпрэзентацыя. Беларусі трэба было расказваць пра сябе, паказваць, хто мы такія ёсць. Гэта адбылося акурат пасля 2020 года. Кніга пайшла ў свет, пайшла ў замежныя пераклады. Спрацаваў шэраг фактараў для поспеху гэтай кнігі. Гэта сінергія нашых жаночых высілкаў. Гэта імя Святланы Алексеевіч, якая пачала праект выдавецтва «Пляўбаум». Гэта сама асоба Евы Вежнавец, Святланы Курс, харызматычная, таленавітая, да якой цягнуліся людзі. Яна была адкрытая да людзей. Недавно выйшаў зборнік «Іду да вас людзі», які называецца паводле эсэ «Ева Вежнавец, іду да вас людзі». Гэта была самая ўдалая канцэптуальная назва. І ў гэтым была ўся Святлана Курс. Яна ніколі не ішла за агульным меркаваннем, яна не баялася быць незручнай, спрачацца, ставіць пад сумнеў тое, што многім магло падавацца відавочным. З ёй можна было не пагаджацца, але, безумоўна, немагчыма было не паважаць яе за інтэлектуальную смеласць і сумленнасць. Як пісьменніца яна ўмела гаварыць пра самыя складаныя, напэўна, рэчы. Гэта пра страх, пра гвалт, пра гісторыю, пра чалавечую годнасць. І у яе быў вельмі пазнавальны голас і вельмі, напэўна, рэдкая здольнасць бачыць глыбей за паверхню падзей. 23 ліпеня ў 18 гадзінаў у царкве беларускага праваслаўнага прыходу ў Вільні адбудзецца імша памяці Святланы Курс. У беларускіх вайбер-чатах пачалі масава з'яўляцца прапановы заключыць кантракт на службу ў расійскім войску. Пра гэта паведамляе берасцейская вясна. У чатах выкарыстоўваецца надпіс «Кантракт для беларусаў», а таксама беларускі дзяржаўны сцяг і кантакт вайбер з беларускім нумарам тэлефона.
Патэнцыйным кантрактнікам абяцаюць пасля падпісання кантракту аднаразовую выплату 5 мільёнаў расійскіх рублёў. Гэта каля 63 тысяч даляраў. І штомесячны заробак 350 тысяч расійскіх рублёў. Гэта каля 4 тысяч даляраў. А таксама бясплатнае навучанне, жыллё, харчаванне, праезд і адпачынак пасля 6 месяцаў службы. Абяцаюць таксама ануляваць крэдыты і судзімасці. Аўтары рассылкі падкрэсліваюць, што служба па кантракце не з'яўляецца найміцтвам. Праваабаронцы адзначаюць, што гэта не вызваляе ад магчымай крымінальнай адказнасці паводле беларускага заканадаўства за найміцтва. Ініцыятыва Белпол рабіла расследаванне пра беларусаў, якія пайшлі ваяваць за Расію і трапілі ва ўкраінскі палон. Паводле расследавальнікаў, колькасць беларусаў, якія ваююць супраць Украіны, можа вымярацца сотнямі і тысячамі. Зараз працуе шмат хто па гэтым накірункам. Адзін з асноўных гэта праца ў соцсетках у беларускіх усякіх разных. І там працуюць і СММ-спецыялісты, якія распаўсюджваюць гэту інфармацыю, і у тым ліку людзі, якія займаюцца там продажай, купляй. То бок гэта такая воронка зроблена, каб людзей ўсё больш і больш гэта інфармацыя даходзіла праз соцсеткі і чым больш набраць людзей непасрэдна ў Беларусі. Усё гэта скончыцца для людзей вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна. У Расіі людзі, якіх яшчэ можна там неяк на гэты кантракт падпісаць, іх становіцца ўсё менш і менш. Чаму яны звярнулі увагу на Беларусь? І не толькі, конечно, на Беларусь. Но мы зараз пра Беларусь. Значыць, і чым гэта ўсё можа скончыцца, калі я размаўляў з военнапалоннымі, яны ўсе кажуць, што ім павезло, таму што выжыць там у тых умовах, у якіх зараз ідзе вось гэтая бойня, амаль што немагчыма. То бок, усе казалі, што прыблізна там 3-4% тока выжываемасці. І гэта добра, калі яшчэ ён просто там будзе паранены і яго там звезуць кудысьці. Але ж у асноўным яны будуць трапляць у палон. Александр Лукашенко заявіў, што мігрантам з Узбекистана не варта ехаць у Беларусь па вельмі вялікія грошы. Тогда лучше в Россию. Там зарплата значительно выше. И они там могут устроиться и на нефтепромыслы, и еще на какие-то направлениях где-то работать и получить большущую зарплату. К нам они приедут для того, чтобы, еще раз повторяю, произвести мясо, молоко, другую сельхозпродукцию и поставить на родину. Зарплата, естественно, чем выше продуктивность, чем выше товаров произведут, тем больше зарплату. На мінулым тыдні узбекскія мігранты паскардзіліся на заробак каля 500 даляраў і неабходнасць самастойна аплачваць жыллё і харчаванне. Пасля дзяржаўная прапаганда паказала сюжэты, у якіх узбекскія мігранты хваляць умовы, якія нібыта палепшыліся. Но мне кажется, первый рейс с более чем 200 узбеками показал на практике, как это все будет обстоять. То есть прилетели люди, им, по всей видимости, по каким-то закрытым каналам пообещали зарплату больше, чем они могут заработать у себя на родине. И буквально через день, через два, они уже попросились домой, отказавшись работать. Потому что по факту зарплата получилась либо та же, которую они могут получить у себя на родине, либо даже меньше. В принципе, и это ответ на вопрос, поедут ли узбеки в Беларусь. Нет, они не поедут. Следчы камітэт Беларусі паведаміў пра першыя крымінальныя справы, заведзеныя за публікацыі ў сацыяльных сетках Threads і TikTok. Ужо ёсць затрыманыя. Сілавікі заводзяць справы паводле артыкулаў аб распальванні сацыяльнай варожасці, а таксама за загадзя і лжывыя паведамленні пра небяспеку. У следчым камітэце заявілі, што час прафілактычных гутарак скончыўся. Калі раней асноўная ўвага сілавікоў надавалася тэлеграму, напрыклад, ці фейсбуку, ютубу, то цяпер становіцца відавочным, што праблема не ў той ці іншай платформе, не ў той ці іншай соцсетцы. Вырашальным для сілавікоў становіцца змест публікацый і каментароў. І, канешне, калі мы праваабаронцы кажам з пункту гледжання стандартаў у галіне правоў чалавека, то абмежаванне свабоды выказвання свайго меркавання, яно павінна быць прадугледжана законам і з'яўляцца прапарцыйным. Вось, напрыклад, у мяне таксама старонку у TikTok зараз раённы суд у Беларусі прызнаў экстрэмісцкім ресурсам. Я спрабую абскардзіць, даведацца матывіроўку, чаму. Але я не магу атрымаць адказ на гэта, таму што ў Беларусі гэта ўсё пастаўлена на поток без права абараніцца праз судовыя працэдуры.
Александр Лукашенко падпісаў указ, які змяняе працу банка дадзеных аб грамадзянах Беларусі, якім часова абмежавалі права на выезд за мяжу. Цяпер даведацца, ці забаронены выезд з краіны можна ў любым аддзеле па грамадзянстве і міграцыі. Тэрмін прадастаўлення гэтай інфармацыі скароцяць да 1 працоўнага дня. Выезд з Беларусі могуць часова абмежаваць людзям, якіх КДБ лічыць пагрозай нацыянальнай бяспецы, таксама асобам пад адміністрацыйным працэсам, а таксама сілавікам, вайскоўцам і чыноўнікам, без неабходных дазволаў. Асобныя абмежаванні дзейнічаюць для носьбітаў дзяржаўных таямніцаў. Былыя палітвязні не ўваходзяць у асобную катэгорыю, для якой забаронены выезд з Беларусі, але на практыцы ўлады могуць абмяжоўваць выезд праз іншыя механізмы. Калі яны маюць непагашаную судзімасць, знаходзяцца пад пэўнымі абмежаваннямі пасля прысуду альбо трапілі ў адпаведныя базы. Беларуска абурылася тым, што на запраўках дзяржаўнай сеткі «Беларусь-нафта» не прадаюцца сродкі жаночай гігіены. Што адказалі прадстаўнікі АЗС? Падрабязнасці ў Ганны Ермакович. Прадстаўнікі «Беларусь-нафты» адказалі, што, цытата, «такая катэгорыя прадукцыі не з'яўляецца абавязковай для рэалізацыі і прапаноўваецца ў залежнасці ад колькасці паліц і запатрабаванасці сярод кліентаў». Аўтарка і многія іншыя каментатаркі засталіся незадаволеныя гэтым адказам. Жанчыны пытаюць, ці абавязковыя для рэалізацыі разнастайныя прысмакі і напоі, што прадаюцца на запраўках у вялікай колькасці. Але прадстаўнікі АЗС кажуць, што пры фармаванні асартыменту кампанія бярэ за аснову досвед продажаў. Жанчыны здзіўляюцца, як можна сфармаваць досвед продажаў пэўнага тавару, калі яго не прадаваць. Калі чалавек падарожнічае, ён павінен знаходзіць сродкі першай неабходнасці менавіта ў краме пад рукой. Гэта значыць на запраўцы, а не вымушана шукаць гандлёвы цэнтр, лічыць удзельніца дыскусіі. З 22 году Міністэрства антыманапольнага рэгулявання перастала фармаваць спісы тавараў, якія абавязкова павінны прадавацца на запраўках. Цяпер рашэнне аб продажах прымаюць непасрэдна на АЗС. У Беларусь дабраўся азіяцкі жук-забойца. Ясеневая смарагдавая златка. Навукоўцы кажуць, што за пару гадоў жук здольны знішчыць усе ясені ў рэгіёне. Ачаг заражэння ў Гомлі быў афіцыйна пацверджаны сёлета ў красавіку. Для чалавека гэты жук небяспекі не ўяўляе, але ён здольны амаль цалкам знішчыць розныя віды ясеня. Гомельскі гарвыканкам ужо прызнаў сітуацыю крытычнай і даручыў падрыхтаваць план мерапрыемстваў, як змагацца з жуком-забойцаў дрэваў. Гэта былі навіны 21 ліпеня. У нас толькі праверанай інфармацыі, вартай даверу каментары. З вамі была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.